Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Москва даслала афіцыйнаму Мінску свае прапановы па паглыбленні інтэграцыі Беларусі і Расіі у межах саюзнай дзяржавы. Што гэта за прапановы, не паведамляецца. Са слоў прэм'ер-міністра Беларусі вядома, што як мінімум 30% расійскіх прапаноў непрымальныя для беларускага боку. Але што змяшчаецца ў гэтыя 30%, таксама не гаворыцца, прычым катэгарычна. Пра тое, што ўсё ж такі можа быць у гэтых прапановах расійскага боку па паглыбленні інтэграцыі і ці сапраўды рыхтуецца нейкі канстытуцыйны акт, які замацуе аб'яднанне Беларусі і Расіі, пра які шмат кажуць розныя інфармацыйныя парталы. Мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік Цэнтра стратэгічных і геапалітычных даследаванняў, палітолог Арсеній Сівіцкі. Добрый дзень, Арсеній. Дзень добрый, Зміцер. Арсеній, давайте, можа быць, з канстытуцыйнага акта гэтага і пачнем, паколькі вельмі шмат шуму, і прычым ужо некалькі тыдні два ён з гэтай нагоды не сціхае, бо закідваецца інфармацыя, нават не ведаю, з якога боку найбольш, з расійскага ці з нашай нейкія тэлеграм-каналы, пра тое, што рыхтуецца канстытуцыйны акт, які замацуе аб'яднанне, фактычна аб'яднанне Беларусі і Расіі. Наколькі можна верыць гэтым інфармацыям? Ну, мне падаецца, што сапраўды гэтая праца ідзе, і наколькі я ведаю, як мінімум з 2015 года створана некалькі груп міжведомственных на чале з адміністрацыяй прэзідэнта, там у Савеце бяспекі Расійскай Федэрацыі, якія гэтыя пытанні прапрацоўваюць. І трэба сказаць, што Крэмль даволі адкрыта агучыў так званы інтэграцыйны ультыматум, і ён якраз звязаны з тым, каб завяршыць працэс стварання саюзнай дзяржавы да 2024 года. І сапраўды, калі паглядзець на дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы 1999 года, там ёсць гэты пункт, які датычыцца канстытуцыйнага акту, і сёння Крэмль перш за ўсё палягаецца вось на гэтую дамову як нейкую такую дарожную мапу па стварэнню саюзнай дзяржавы. Таму я бы ставіўся да гэтых размоваў і дыскусій даволі сур'ёзна, тым больш, што першыя такія сігналы аб тым, што Расія плануе паглыбіць перш за ўсё ваенна-палітычную інтэграцыю з Беларусю у рамках так званай саюзнай дзяржавы, мы атрымалі ў 2015 годзе. І як не парадаксальна, але гэтыя сігналы былі агучаны перш за ўсё ваенным кіраўніцтвам Расіі. Тады, я нагадаю, Крэмль прапанаваў стварыць расійскую ваенную базу на тэрыторыі Беларусі, потым камандуючы войскамі заходняй ваеннай акругі прапанаваў перапарадкаваць па сутнасці рэгіянальную групоўку войскаў, у якую ўваходзяць усе ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, камандуючаму заходняй ваеннай акругі. А далей у тым жа годзе міністр абароны Расіі Шайгу таксама выказаў прапанову завяршыць стварэнне адзінай ваеннай арганізацыі саюзнай дзяржавы да канца 2018 года. І стварэнне адзінай ваеннай арганізацыі таксама прадугледжвае стварэнне нейкага адзінага цэнтру прыняцця ваенна-палітычных рашэнняў. І зразумела, што з пункту гледжання
Кремля. Таким цэнтрам павінна быць Москва, Кремль. Ну, такія мадэлі паглыбленай інтэграцыі Расія ўжо рэалізавала, напрыклад, у дачыненні да Паўднёвай Асеты, Абхазіі, часткова у дачыненні да Арменіі. Таму тое, што зараз як бы расійскі бок таксама азвучыў гэты эканамічны пакет мераў па паглыбленню інтэграцыі, гэта проста, ну, як бы лагічнае следства тых працэсаў, якія былі ініцыяваны яшчэ ў 2015 годзе. І, ну, я бы да гэтага ўсяго ставіўся вельмі сур'ёзна, тым больш, што, ну, як бы ўсё ж ужо відавочна, якія мэты Крэмль спрабуе дасягнуць. І ну, я б таксама падкрэсліў яшчэ той факт, што распрацоўка вось гэтых крокаў па паглыбленню інтэграцыі вядзецца шэрагам міжведамственных груп у Расіі, і вось гэтыя дарожныя мапы, яны датычацца не толькі паглыблення эканамічнай інтэграцыі, у тым ліку і ваенна-палітычнай, аб чым зараз як бы так не гавораць услух, але той факт, што вось гэтыя ўсе злівы і чуткі аб распрацоўцы канстытуцыйнага акту, гэта ўсё якраз падказвае пра тое, што працэс ідзе, і канстытуцыйны акт, ён па сутнасці будзе, ну, такім комплексным. Ён будзе, безумоўна, складацца з частак, якія датычацца эканамічнай інтэграцыі, але перш за ўсё ваенна-палітычнай. Такім чынам, вы перакананыя, што сапраўды праца над гэтым канстытуцыйным актам яна вядзецца, але ці можна казаць, вот калі мы ўжо казалі пра тое, што, ну, вот прызнаўся беларускі бок, ёсць прапановы Москвы, так, дарожная мапа паглыблення інтэграцыі, назовем это так, і вот 70 прапаноў нас задавальняюць, а 30% прапаноў непрымальныя. Гэты канстытуцыйны акт у якую частку ўваходзіць? Мне здаецца, што пакуль што расійскі бок прапановы аб падпісанні гэтага канстытуцыйнага акту яшчэ не дасылаў, і тое, што сёння у парадку дня, гэта перш за ўсё паглыбленне эканамічнай інтэграцыі, і вось тыя ці іншыя прапановы расійскі бок даслаў. І я зараз кажу пра тыя прапановы, якія выпрацаваны групай на чале з Максімам Арэшкінам, які з'яўляецца міністрам эканамічнага развіцця. І, ну, таксама, хутчэй за ўсё, калі там казаць пра тое, што зараз прапанавана расійскім бокам, ну, гэта перш за ўсё, безумоўна, агульная мытная палітыка, гэта агульная фінансавая і падаткавая палітыка, стварэнне адзінай валюты, гэта стварэнне адзінай інтэграванай сістэмы по кантролю за мяжой саюзнай дзяржавы. То бок якраз такі механізм, які б дазваляў сачыць за ўсімі гэтымі шэрымі схемамі, але ён таксама прадугледжвае стварэнне, у тым ліку, кантрольна-прапускных пунктаў расійскіх мытнікаў і памежнікаў на беларускай мяжы ўжо. Ну і, хутчэй за ўсё, таксама гаворка ідзе пра стварэнне агульнага парламенту саюзнай дзяржавы, які мог бы і прымаць вось тыя ці іншыя заканадаўчыя акты, якія датычацца вось эканамічнай інтэграцыі. І, ну, я хутчэй пералічыў усе тыя
прапановы, якія зараз з'яўляюцца непрымальнымі для беларускага боку. Што датычыцца там 70%, па якім ёсць разуменне, то гэта хутчэй інтэграцыя, звязаная з рознымі сектарамі беларускай і расійскай эканомік. Я маю на ўвазе вось тыя праекты саюзных холдынгаў і карпарацый, якія упершыню былі агучаны там у 2010 годзе, наколькі я памятаю. Ну, вось гэта аб'яднанне МАЗа-КамАЗа, Гродна-Азот з Газпромам, МЗКТ з Алмаз-Антэем, Пелінг з Роскосмасам. Гэта хутчэй за ўсё па калійных узбраеннях. Гаворка ідзе пра стварэнне ці возврат да гэтай беларускай калійнай кампаніі. Ну, можа, што датычыцца тых ці іншых тэхнічных рэгламентаў і гэтак далей. Ну, гэта праца вядзецца даўно, і мы бачым, што тут таксама ёсць пэўныя ці іншыя перашкоды, перш за ўсё звязаныя з тым, што усе нашы расійскія контрагенты зараз знаходзяцца пад санкцыямі з боку захада, і інтэграцыя паміж прадпрыемствамі хутчэй за ўсё прывядзе да аўтаматычнага распаўсюджання гэтых санкцый і на беларускі бок. Таму я б казаў, што яшчэ вельмі рана казаць пра тое, дзе там ёсць кансэнсус, дзе няма. Першае паседжанне гэтай групы будзе там праз некалькі тыдняў толькі, і ўжо па выніках гэтага паседжання можна будзе сур'ёзна казаць, дзе там бакі дамовіліся, а дзе не дамовіліся. Таму я бы сказаў, што гэта хутчэй такія проста сігналы пакуль што, і сур'ёзна да іх ставіцца нельга. Давайте мы коротко зараз паслухаем каментар міністра замежных спраў Владзіміра Макея, калі мы паспрабавалі ў яго даведацца, што ж у тых прапановах, якія даслалі з Москвы ў Мінск. И вопрос, в чем предложение российской стороны, нашей стороны, в чем те самые 70%, на которые мы согласны, а в чем, главное, мы не согласны? Придет время, и все обо всем узнают. Действительно, идет сейчас рутинная работа, о которой я не думаю, что надо выплескивать. Есть ли там пункты, которые посягают на белорусский суверенитет? Опять-таки, я просил бы вас обратиться к заявлениям главы государства, где четко было сказано, кстати, и во время послания белорусскому парламенту и народу, относительно суверенитета, относительно суверенитета Беларуси, относительно того, как воспринимались бы некие попытки внутри Беларуси отдать этот суверенитет на откуп каким-то иным государствам. Было сказано все на этот счет, поэтому есть смысл там. Но то, что мы на это не пойдем, не означает, что они не могут это пропановывать. Уже начинается мероприятие. Прошу пробачить, сапраўды уже часто. Ну вось, таким чынам мы спрабавалі разгаварыць міністра замежных спраў Рэспублікі Беларусь Владзіміра Владзіміровича Макея, але ён, як сапраўдны дыпламат, сышоў ад наўпроставага адказу, штосьці нібыта адказаў, але нічога з яго адказу канкрэтнага так мы і не даведаліся. Што ж у гэтых расійскіх прапановах? Адзінае канкрэтнае, што ён сказаў, прыйдзе час, даведаецеся. Калі гэты час прыйдзе і ці не позна нам будзе ўжо даведавацца, тут, конечно, цяжка, можна толькі разважаць. Мы працягнем размову з маім госцем Арсеніем Сівіцкім пра тое, чаго чакаць ад прапаноў па паглыбленні інтэграцыі Беларусі і Расіі, ці варта нам засцерагацца і ўсім перапранацца ў вопратку вось такога кшталту, як зараз у Арсенія. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук. Слухайце кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. 「Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, коротка пра асноўныя падзеі. Амбасадар Расійскай Федэрацыі ў Беларусі Дмітрий Мезенцаў мае самыя пазітыўныя эмоцыі ад прыбыцця ў Мінск і чакае цікавай працы, уключанасці калектыву амбасаду велізарную, узаемазвязаную і шматгранную дзейнасць. Пра гэта дыпламат паведаміў на прэс-канферэнцыі ў Мінску. Паводле ягоных словаў, спрэчкі, якія могуць узнікаць нават у сям'і, неабходна разглядаць праз прызму стратэгічнага партнёрства. Сёння, 7 чэрвеня, прэм'ерка Вялікай Брытаніі Тэрэза Мэй пакідае пасаду лідаркі кансерватыўнай партыі. Яна па-ранейшаму будзе выконваць абавязкі кіраўніцы ўраду, пакуль партыя не бярэ пераемніка. Сваю адстаўку 62-гадовая Мэй павінна яшчэ пацвердзіць адмысловым лістом да камітэту сяброў кансерватыўнай партыі. Сярод фаварытаў на пасаду прэм'ер-міністра былы міністр замежных спраў Борис Джонсон, вядомы прыхільнік Брэкзіту. Золатавалютныя рэзервы Беларусі па стане на 1 чэрвеня склалі 8 мільярдаў 90 мільёнаў долараў США і за травень узняліся амаль на 7%. Пра гэта сёння паінфармавала прэс-служба Нацбанка. У Маскве затрымалі журналіста-расследавальніка «Медузы» Івана Галунова. У яго пры сабе і ў доме нібыта знайшлі наркотыкі. Праваахоўнікі заявілі пра замах на збыт. А Галунов жа паспеў паведаміць праз сяброў, што яму падкінулі 2 пакеты з невядомым рэчывам і збівалі пры затрыманні. Такім чынам, расследавальніка падазраюць у здзяйсненні злачынства, прадугледжанага артыкулам 228 збыт альбо перасылка наркотычных сродкаў. У нашай краіне заўтра чакаецца ў дзень да 31 градуса цяпла, ўначы да 20. Дажджы і навальніцы па ўсёй тэрыторыі краіны, але кароткачасовыя. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, падчас якога мы разам з кіраўніком Цэнтра стратэгічных і геапалітычных даследаванняў Арсеніем Сівіцкім гаворым пра тыя прапановы па паглыбленні інтэграцыі, якія даслалі з Масквы ў Мінскі, пра якія нам нічога не вядома. Арсеній, некалькі разоў мы, журналісты, спрабавалі ў розных высокапастаўленых асобаў Беларусі, як, прынамсі, мы глядзелі зараз кавалачак сюжэта, у міністра замежных спраў Владзіміра Макея, падчас сустрэч з рознымі высокімі чыноўнікамі на пасяджэнні ў палаце прадстаўнікоў нешта даведацца, ніхто катэгарычна нічога не кажа. Чаму? Ну, мне падаецца, што тут ёсць дзве прычыны. Першая, ёсць нейкая дамова аб тым, што перамоўчы працэс ідзе ў закрытым рэжыме. Але, наколькі я ведаю, тое, што рабіла ўвесь гэты час беларуская група, гэта ўсё было звязана з тым, каб зрабіць пэўную рэвізію таго, што было зроблена ў саюзнай дзяржаве за апошнія 20 гадоў. І гэта вельмі сур'ёзна адрозніваецца ад парадку дня, які мы бачым сёння ў Маскве. Масква увесь гэты час агучвала даволі агульныя прапановы, звязаныя з паглыбленнем інтэграцыі, як пераход на агульныя палітыкі эканамічныя. Я ўжо казаў пра агульную мытную, падаткавую палітыку, пераход да адзінай валюты. І мне здаецца, што вось гэтыя агульныя прапановы даслалі ў Мінск. І той факт, што наше кіраўніцтва вось так плавае падчас адказаў, хутчэй за ўсё сведчыць пра тое, што ў гэтых прапаноў проста няма ніякай канкрэтыкі і дэталяў, пра які б можна было б распавесці, і хутчэй за ўсё гэтыя дэталі мы будзем ведаць толькі пасля таго, як беларуская і расійская групы збяруцца сумесна, каб пачаць штосьці абмяркоўваць. І мне здаецца, што гэта такі
ну, звычайны падыход Расіі ў перамовах, калі яна фармулюе штосьці нейкім такім агульным чынам, без дэталяў, без канкрэтыкі, каб зацягнуць у перамоўчы працэс сваіх контрагентаў, а потым ужо падчас перамоў пачынае вельмі жорстка прасоўваць вельмі канкрэтныя рэчы. І хутчэй за ўсё так і адбудзецца ў нашым выпадку. Уже казалі пра тое, што вот канстытуцыйны гэты так званы акт, які ў прынцыпе паставіць крыж на суверэнітэце Беларусі, над ім працуюць на ваше меркаванне. Все ж таки той же самый вот Владимир Макей зараз у сваім адказе, хоць і не адказаў нічога наконт якія ж там прапановы, але ён у чарговы раз сказаў, што незалежнасць, суверэнітэт Беларусі гэта непахісныя крытэрыі, і ад гэтага мы не адмовімся ніколі. Але калі канстытуцыйны акт ставіць крыж на суверэнітэце, то не супярэчыць адно другому. Вот... Ну, безумоўна, супярэчыць, но просто Владимир Макей, ён ўсё ж такі дыпламат, і ну, фармальна Беларусь і Расія там хаўруснікі, таму калі дамовіліся абмяркоўваць паглыбленне інтэграцыі, ну, давайте будзем абмяркоўваць. Але гэта не значыць, што беларускі бок пагадзіцца на тыя прапановы, якія ўжо агучаны з боку Крамля, ці будуць агучаны ў будучыні. Я не выключаю такі сюжэт, што пасля таго, як збяруцца беларуская і расійская групы па паглыбленню эканамічнай інтэграцыі, з'явіцца група іншая, ну, якая існуе як мінімум 2015 года, але яны так працуюць неадкрыта, дзесьці нефармальна, якая займаецца пытаннямі военно-палітычнай інтэграцыі. І у дадатак дашлі як бы вось і другі пакет мераў, але ўжо па паглыбленню ваеннай палітычнай інтэграцыі. І мы тут рызыкуем патрапіць у пастку самім фактам нашага ўдзелу ў перамоўчым працэсе. Чым далей гэты працэс будзе ісці і зацягвацца, тым больш Крэмль будзе рабіць прапаноў па паглыбленню інтэграцыі ў той ці іншай сферы. І я бы не выключаў вось такога развіцця падзей, але відавочна, што беларускі бок не збіраецца ісці на стратэгічныя саступкі, якія падрывалі суверэнітэт і незалежнасць. Пра гэта мы можам неяк асобна пагаварыць. Чаму? Ну, таму што як бы Беларусь, не толькі Беларусь страціць суверэнітэт і незалежнасць, але страціць тыя палітычныя актары, якія валодаюць уладай у Беларусі. Яны і свой суверэнітэт і незалежнасць страцяць, і саму гэту ўладу. Ну і таму я не бачу тут ніякіх кансэнсусных рашэнняў, калі гаворка ідзе пра тое, каб перадаць частку суверэнітэта ў Крэмль, якая датычылась бы менавіта кіраваннем унутранай і знешняй палітыкай Беларусі. Вот ведаеш, я апошнім часам размаўляў з двумя такімі сур'ёзнымі палітолагамі з двух розных краінаў, з Украіны і з Літвы. Абодва, паасобку размова ішла, скажем, вот Яўген Магда ад Украіны і Гінтаўтас Мажэйкас ад Літвы. І яны абодва, незалежна адзін аднаго, сказалі вельмі такую сур'ёзную фразу. Калі так агулам сказаць, яна гучыць так, што неважна з якім прэзідэнтам, але Беларусь вельмі важная для гэтых краін як суверэнная і незалежная краіна. Яны ўжо не звяртаюць увагу там Лукашенко, там дэмакратыя, свабода слова, ці не, для іх галоўнае, каб Беларусь заставалася незалежнай. Калі будзе пагроза ўсё ж такі страты гэтай незалежнасці, хай сабе і нібыта законным шляхам праз нейкія там канстытуцыйныя акты. Якая будзе рэакцыя свету?
Но мне здаецца, ну, гэта самае асноўнае пытанне зараз. Якая будзе рэакцыя, асабліва з боку нашых асноўных партнераў, з боку Еўразвяза, Злучаных Штатаў, Китая. І на самой справе ніякай аўтаматычнай рэакцыі не запраграмавана, таму што ну, мы зараз павінны ўпэўніць весь свет, усё міжнароднае асяроддзе, што існаванне незалежнай суверэннай Беларусі – гэта блага для ўсяго свету. Не толькі для нашых сяброў, якія знаходзяцца побач з намі, але для ўсяго свету. І ну, гэта вельмі сур'ёзная задача, якую зараз Беларусь павінна вырашыць. Таму што калі мы не здолеем упэўніць міжнароднае асяроддзе ў гэтым, ну, то хутчэй за ўсё як бы гэта будзе прынята як мінімум асноўнымі гульцамі. І тое, чаго зараз дабіваецца Расія, у тым ліку адкрыта агучвае свае амбіцыі па інкарпарацыі Беларусі да 2024 года. Ну, гэта такі тэст, я б казаў, тэст якраз пазіцый вось асноўных ігракоў. Але відавочна, што як бы Беларусь мае вельмі сур'ёзнае значэнне у расійскім стратэгічным ваенным планаванні і па сутнасці інкарпарацыя Беларусі ў склад Расіі у рамках саюзнай дзяржавы ператворыць Беларусь з донара рэгіянальнай бяспекі і стабільнасці ў крыніцу пагроз як ваенных, так і гібрыдных, перш за ўсё для нашых суседзяў, краін Балты, Польшы і Украіны. І ну, у мяне няма сумнёву, што Расія ў тым ліку паспрабуе пратэставаць, пратэсціраваць у тым ліку і Еўразвяз, і НАТО, калі здолее пераўтварыць Беларусь у свой военны фортпост. Вот вы сказали, Арсений, такую фразу, што дарэмна мы ўвязаліся ўвогуле ў гэтыя кансультацыі там, ці там, размовы па тым, як нам паглыбляць інтэграцыю. Маўляў, Расія будзе прапіхіваць з кожным часам ще новыя і новыя свае прапановы. У той жа час вот я ад іншых беларускіх экспертаў чуў такое меркаванне, што нам, безумоўна, гэтая інтэграцыя не патрэбная, нам галоўнае захаваць незалежнасць, але ну вот паколькі мы саюзнікі, мы не можам адмовіцца, ёсць саюзная дзяржава, мы ўвязаліся, ну і типа і забалтаем. Просто забалтаем по звычцы, там, за год, за два будем еще перамаўляцца и забалтаем. А вы кажете наадварот, что дарэмна увязаліся. Ну, тому что, ну, я разумею, як бы, такі тактычны падыход беларускага боку ў перамовах, але, ну, трэба разумець, што у нас засталося немат часу. Ну, калі там разглядаць вось стварэнне саюзнай дзяржавы як асноўны сцэнар транзіту ўлады ў Расіі, то часу засталося толькі на 1,5-2 гады. У 2022 годзе як бы ўся інфраструктура паглыблення інтэграцыі, яна павінна быць створана. Я маю на ўвазе і інстытуцыянальная інфраструктура, гэта вось распрацаваны інстытуцыйны акт з пэўнымі інстытутамі, але ў тым ліку і палітычная. То бок гэта значыць, што расійскі бок, Крэмль, будзе праз ціск ці праз іншыя інструменты дамагацца ад Беларусі
зрабіць вось гэтыя саступкі, якія падрывалі наш суверэнітэт і незалежнасць. І калі як бы, ну, сённяшняе кіраўніцтва на гэтыя саступкі не пойдзе, відавочна, што Крэмль, ну, пойдзе на перафарматаванне, у тым ліку палітычнага поля ў Беларусі. І, ну, каб прывесці да ўлады тыя сілы, якія ну, прымуць рашэнне. Прэзідэнцкія выбары ўжо ў наступным годзе. У нас ёсць час правесці выбары, а потым што? Силовая как бы змена кіраўніка Беларусі? Ну, ўсё можа быць, таму што, ну, мы бачым, што Расія сёння рыхтуецца да некалькіх сцэнароў. Вось першы, які мы зараз бачым, гэта прымушэнне да інтэграцыі праз ціск, які нарошчваецца з 2015 года. Ён мае такі комплексны характар, і гэта ж не толькі у эканамічнай сферы, а у тым ліку і палітычнай, ваеннай, інфармацыйнай. То бок ствараецца інфраструктура, якую Расія можа выкарыстаць, калі, ну, вось, першы варыянт, вось гэта прымушэнне да інтэграцыі праз ціск не спрацуе. Тады застаецца, ну, як бы яшчэ некалькі варыянтаў. Ну, вось у тым ліку як бы нейкая такая аперацыя сілавая, ці гібридная, ці інфармацыя по уплыву, якую, безумоўна, расійскі бок выкарыстае дзеля таго, каб вырашыць так званае беларускае пытанне. На жаль, мы як бы на парадку дня ў Расіі знаходзімся як мінімум з 2015 года, і калі б не сірыйская кампанія, то хутчэй за ўсё як бы і ціск быў значна горшы на беларускі бок, і ці, можа, там іншыя сцэнары ўжо былі даўным-даўно рэалізаваны. Зараз Расія з сірыйскай кампаніяй скончыла. І другая праблема — гэта як бы катастрафічны нізкі рэйтынг улады, гэта недахоп легітымнасці. І як бы гэтыя рэйтынгі не падлічвалі, яны будуць паніжацца, таму што як бы Расія зараз уваходзіць у такую фазу структурнага крызісу, калі тая мадэль дзяржаўна-алігархічнага капіталізму, яна проста не працуе больш, і яна больш не можа аднаўляцца. І гэта яна як бы не можа выконваць так званы сацыяльны кантракт з расійскім грамадствам. Гэта перш за ўсё выліваецца у сур'ёзны крызіс расійскай эканомікі. Гэты крызіс будзе паглыбляцца, пратэсныя настроі будуць узмацняцца, і, ну, і вось Расіі трэба, расійскім элітам трэба вырашаць гэтыя праблемы з дапамогай некай пазітыўнай, канструктыўнай павесткай. Яны гэта не могуць зрабіць, таму што яна прадугледжвае структурнай рэформы, на якія Крэмль не пойдзе. То бок застаецца толькі адзінае — спрабаваць як бы адцягваць увагу насельніцтва праз новыя пэўныя геапалітычныя поспехі, якія дазваляюць потым 3-4 гады як бы вось гэты недахоп легітымнасці нейкім чынам вырашаць. Ну, будем все ж таки спадзявацца, што не дойдзе до таго, каб расійскія ўлады свой недахоп легітымнасці вырашалі праз Беларусь, ну, скажем так. Праблема асноўная, што якраз гэта сёння разглядаецца як адзін з асноўных сцэнароў. І я б казаў, што тут трэба нам, ну, проста пераходзіць на нармальныя прагматычныя адносіны з Расіяй. Тым больш, што гэта ўжо запраграмавана гэтым званым падаткавым манёврам. І, ну, вот таким чынам, карацей кажучы, пераходзіць на сусветныя рынкавыя адносіны, так. А не саюзная дзяржава. Дзякуй вялікі. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.